Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне с маім гостем. Да, вы не поверыце, хоць чалавек вельмі адрозніваецца ад таго, які ёсць на фото да анонса гэтага эфира, тым не менш гэта сапраўды пакуль яшчэ спікер коордынацыйнай рады трэцяга склікання Артём Брухан. Прывітанне, Артём. Прывітанне, Зміцер, прывітанне гледачы і гледачкі. Для тых, хто можа быць прапусціў, не ў курсе, ці раптам падумае, што вот сённяшні твой выгляд гэта альбо лето прыйшло і таму вот как бы летні прычоска ці ў падтрымку Лахвіча. Ўсё ж таки, што стала нагодай? Ну, я думаю, калі хто не ведае, у меня быў спор з маім добрым знаёмым наконт яўкі на выбары ў коордынацыйную раду. Мы паспорылі, што я сказаў, што будзе больш за 5000 чалавек, і ён сказаў, што будзе менш. Ну, калі я праіграў, я павінен быў пагаліцца. Калі ўжо на апошніх днях галасавання, там перад апошні ці апошні дзень галасавання разумеў, што 5000 100% не будзе, я вырашыў гэта таксама выкарыстаць у якасці прыцягнення ўвагі да кампаніі і запісаў рылс, тык-ток у трэндзе з фільма «Вышыня», ці як ён там называецца, нават станцаваў, каб больш людзей прагаласавала, каб паглядзелі гэта, то бок нават каб больш людзей прагаласавала, пагаліўся нагла. Не дапамагло, як мы бачым. Ну, больш за 2000. На момант, калі я пагаліўся, было менш, падаецца. Але ўсё ж таки, Артём, пагадзіцеся, ўсё ж таки нават не 5000, а толькі 2 з невялічкім, ну гэта правал. Шеф, это правал? Ну, гэта тая рэчаіснасць, якая сёння ёсць. Гэта тое, што мы бачым, і я паспрабую хутчэй патлумачыць прычыны, бо нам сапраўды трэба прааналізаваць, чаму так адбылося, і шмат фактараў сышлося ў одну кропку ў адзін час перад гэтымі выбарамі, і пачну я з першага фактара. Гэта агульная трошкі стомленасць грамадства ад вось гэтай палітычнай дзейнасці у замежжы, бо палітычная дзейнасць у дыаспары ў замежжы сапраўды вельмі складаная, не дае адразу вынікаў. Людзі стамляюцца і проста перастаюць ёй займацца, цікавіцца. Гэта агульная стомленасць грамадства, гэта той працэс, на які паўплываць вельмі складана. Другі фактар, зразумела, рэжым вельмі добра падрыхтаваўся да гэтых выбараў, вельмі добра, вельмі моцна. Мы ведаем пра велізарную колькасць DDoS-атакаў, кібератакаў, прычым, як Павел Лібер кажа, гэта былі настолькі прафесійныя атакі, якія абыходзілі розныя абарону тэхнічную. Я тут не спецыяліст, не буду кранаць гэтае пытанне, але там 16 мільярдаў запытаў, прычым розных, якія абыходзяць, якія падобныя на рэальныя акаунты. Гэта вельмі тэхнічна падрыхтаваная рэч, якая дэманструе, што рэжым падрыхтаваўся, і нават там у асабістых размовах з спецыялістамі, там з тым жа Павлом размаўлялі, што хутчэй за ўсё, конечно, беларускія спецслужбы такімі навыкамі не валодаюць на 100%, тут без дапамогі іх расійскіх сяброў не абышлося. Ну, то бок гэта такая скаардынаваная кампанія, і прычым вось гэтыя тэхнічныя атакі, якія падрывалі давер да самой працэдуры выбараў, яны чаргаваліся з інфармацыйнымі атакамі. То бок убросы, што хтосьці там прагаласаваў, яго затрымалі, відавочна было, што людзей просто там нейкіх выкарыстоўвалі для стварэння фона. Выкарыстанне шмат сеткі розных ботаў, якія стваралі как бы недавер да самого працэсу галасавання, да самой коордынацыйнай рады, дыскрэдытацыя розных, ну, я магу нават думаю, што частка з гэтых людзей там і карысных ідыётаў, якія просто крытыкуюць дзеля таго, каб крытыкаваць, набіваць сабе вес такімі дзеяннямі. Вось гэта інфармацыйная кампанія, тэхнічная кіберкампанія з улікам агульнай стомленасці. Зразумела, што і вось гэты агульны недавер, які ўсё ж такі фон ствараўся праз розныя артыкулы, якія выходзілі. Всё гэта, канешне, вельмі моцна так ужымала здольнасць людзей, жаданне людзей прагаласаваць на выбарах у коордынацыйную раду. Нават для мяне быў момант, мне падаецца, што быў момант, калі ввогуле выбары маглі, як кажуць, задізрапціцца, пасыпацца ўся платформа і не адбыцца. І мне падаецца вялікае ўсё ж такі дасягненне, што яны адбыліся. Бо я ўпэўнены, што рэжым ставіў сабе мэтай, каб яны ўвогуле не адбыліся. То бок праграма максімум просто
знішчыць, да, каб Координацыйная рада ввогуле не перайшла праз гэту працэдуру выбараў. Другое, конечно, зменшыць колькасць прагаласаваўшых, вось тут гэтага яны дасягнулі гэтай мэты, і гэта тая рэчаіснасць, якая ёсць на дадзены момант, але юрыдычна выбары ў Координацыйную раду адбыліся. Прымаючы, конечно, да ўвагі гэты аргумент, ну, па-першае, все вот этыя атакі, якія ладзіў рэжым на выбарчую кампанію, на Координацыйную раду, на сваякоў, на кандыдатаў у дэлегаты і гэтак далей, з аднаго боку. З другого боку, стомленасць грамадства. Все ёсць, не адмаўляем. З іншага боку, я не один раз чуў нараканні, как бы так сказать, крытыку, у тым ліку вас асабіста, як спікера Координацыйнай рады, што, ну, фактычна правалілі падрыхтоўку да выбараў. Не своечасова, позна, неадпаведна, не улічылі, што рэжым будзе рыхтавацца, што не будзе на тым жа ўзроўні, як 2 гады таму супрацьстаяць гэтым выбарам, а улічыць свае памылкі, а вы памылкі не улічылі і гэтак далей. Прымаеце, не прымаеце крытыку? Ад каго, па-першае, хацеў бы пачуць? Ну, да прыкладу, адзін з тых, хто крытыкаваў, адна дакладней, хто крытыкаваў, рабіла это на адкрыта і у нас в эфіры, і у сваіх відэо. Старшыня выбарчай камісіі Алена Прыходько, былі і іншыя, там можна паглядзець, пашукаць. Ну, я просто адкажу старшыні выбарчай камісіі, як спікер не магу зразумела ўплываць, але ёсць дакументы Координацыйнай рады, дзе прапісаны ўсе тэрміны, як павінна ўсё адбывацца. І у распрацоўкі гэтых дакументаў, гэтага палажэння о выбарах таксама прымала ўдзел старшыня камісіі. І яна магла прапанаваць змяніць гэтыя тэрміны, яшчэ штосьці, але мы ўсе ў межах падрыхтоўкі абмеркавалі гэта, прыйшлі да вываду, што гэта палажэнне працоўнае, давайте яго зацвярджаць, зацвярдзіла яго Координацыйная рада, і парушэнняў гэтага дакумента, які сумесна намі распрацоўваўся з чальцамі выбарчай камісіі, не было. То бок можна казаць, ну вось там штосьці яны не дапрацавалі, гэта адно. То бок юрыдычна, з пункту гледжання падрыхтоўкі да выбараў таксама ніякіх парушэнняў не было. Ці можна было раней пачаць рыхтавацца да выбараў, прапісаць гэту палажэнне? Выглядае так, што можна, але такога жадання, такой палітычнай волі ні з боку, ні камісіі, ні самой Координацыйнай рады на тот момант не было, бо таксама яна павінна была яшчэ працаваць. Можна адразу пачынаць рыхтавацца да наступных выбараў, але гэта будзе замінаць ужо непасрэднай працы Координацыйнай рады, якая таксама выконвае вельмі важныя функцыі, акрамя там слуханняў публічных, акрамя прыняцця дакументаў, стратэгіяў, таксама і дапамагае людзям там і займаецца міжнароднай працай, яна таксама важна. Тут пытанне capacity. Ну і трэцяе, за што я магу за сябе адказ как бы на сябе адказнасць узяць. Хаця мог бы падзяліць з іншымі, але не буду, як спікер все ж таки возьму на сябе. Арганізацыйна-тэхнічнае забеспячэнне працы выбарчай камісіі. Так, яно было запаздалае, яно было не вельмі добра арганізавана. Дзякуй камісіі, што яна ўсё ж такі давяла сваю працу до конца. Я тут удзячны спадарыні Алене. Але вось гэту арганізацыйную тэхнічную, так бы мовіць, падрыхтоўку сапраўды... Давайте скажем прямо. Іван Краўцоў займаўся саботажам. Ну не, я не думаю, что тут саботаж. Не, я б такія ацэнкі не даваў. Паўтаруся, мы знаходзіліся ў рэчаіснасці, калі камунікацыя з партнёрамі таксама была няпростая даволі доўгі час, і выйсці на некаторыя рэчы, да, якія дазволяць забяспечыць, яно даволі запаздала адбывалася, але гэтыя прычыны мы таксама ведаем. У нас была сітуацыя з мінулай спікеркай, гэта таксама выбудаваць зноў гэтыя адносіны, і каб гэта ўсё працавала, быў патрэбны час. І гэты час мы згубілі, на жаль, так. То бок шмат фактараў сышлося, але за вось тое, што камісія не была дастаткова забяспечана менавіта арганізацыйна-тэхнічна, я як спікер гатовы как бы несці адказнасць. Тое, што тычыцца палітычных рашэнняў, там як выбары павінны праходзіць, якая платформа, тэрміны, даты, гэтага парушана не было, за гэта я адказнасць браць не буду, бо гэта несправядліва. Прыкрыў Івана. Іван, дарэчы, маеш магчымасць прыйсці ў эфір Еўрарадыё ў студыю і даць адказ усім хейтарам маім, мне ў тым ліку, калі вот на ўсе вот гэтыя прэтэнзіі, якія выказваюцца на твой адрас.
Улад Горбачов пытается. Артём падчас выбораў УКР казаў аб тым, што неабходныя рэформы, калі колькасць выбаршчыкаў будзе нізкай. Так што варта чакаць рэформаў, якімі яны будуць. Ну мы уже прызналі з тобой, што ўсё-таки колькасць была нізкай, рэформаў чакаць. Глядзіце, я зараз выказваю сваё асабістае меркаванне, як Артёма Брухана, нават не прадстаўніка фракцыі кааліцыі Латушка і Рух за свабоду. Маё асабістае меркаванне, што рэформа патрэбна. Я нават думаў, як яна магла бы выглядаць, але пакуль так уже выходзіць на какие-то канкрэтныя рэчы не гатовы, бо гэта ўсё роўна будзе рашэнне наступнай каардынацыйнай рады, наступнага склікання фракцыі. Ну але бачанне твоё вот просто як актыўнага чалавека, чалавека, які разбіраецца ў працэсах. Ну, маё бачанне яго, дарэчы, агучваў вось на такой нашай закрытай, да, там для журналістаў была адкрытая канферэнцыі ці дэбатах, што гэта было. Да, маё бачанне было наступнае, што ўсё ж такі такой фармат грамадскай палаты стварыць было б добра. То бок уцягнуць у працэс працы каардынацыйнай рады, грамадскія арганізацыі, экспертаў, што тычыцца там палітычных актараў, там вядомых людзей. Я нават не ўпэўнены, што яны самі пойдуць у гэтую грамадскую палату, але бы прапанаваць, падаецца, можна было б, так? Тут падумаць, але мая вось думка, што сама па сабе грамадская палата, як такі орган, іншая палата, да, парламенту, якая можа мець там розныя паўнамоцтвы, іх таксама трэба меркаваць канкрэтна. Ну, яна б магла быць створана. Я такую рэформу прапанаваў бы, але, ну, давайце ўсё ж такі трэба нам прыйсці да кансалідаванага рашэння ўнутры фракцыі. Гэта зараз просто маё асабістае меркаванне. Артём, ўсё ж таки, калі будзе новы склад каардынацыйнай рады, 4-е скліканне, будуць выбары ізноўку такая спікера і намеснікаў спікера, няма жадання вярнуцца на гэтую пасаду ці вярнуць сабе гэтую пасаду? Ну, вярнуць сабе не, тут хутчэй паўтаруся, калі моя фракцыя выкажа мне давер і прапануе мне гэта, то я адмаўляцца не буду. Чаму? Бо гэта адказнасць за каардынацыйную раду, бо я разумею, што шмат вось тая праца, якую мінулую каардынацыйную раду ў 3-м скліканні я праводзіў. Ну, яна адклала такое, ведаеце, уплыў на мяне як асобу, і я думаю, што каардынацыйная рада ўсё роўна веру ў гэты інстытут, я лічу яго вельмі важным, і нават вось такія ідэі рэформаў сведчаць пра тое, што ў мяне ёсць думка, да, бачанне, як яна магла б развівацца, ці ўзмацняцца, ці рэфармавацца, і калі б я быў спікерам, то, канешне, такога падобнага кшталту рэчы прасцей праводзіць, як кажуць, і прапаноўваць. Таму я ў гэтым кантэксце думаю, што калі будзе давер да мяне, то я не буду адмаўляцца і возьмуся за працу, калі і моя фракцыя прапануе, калі іншыя фракцыі падтрымаюць, то я возьмуся за гэтую працу спікера каардынацыйнай рады, буду зноў з новымі сіламі, з новым фрызурай і прычоскай працаваць, як кажуць. Артём, я памятаю, вот калі былі выбары у каардынацыйную раду 3-го склікання, потым пэўны час было такое супрацьстаянне вот там, ну, найперш коалиции Латушки Руху за свободу и былых, как бы так, былой большині у координаційной рады другого скликания, это вот егоровцы так званые, Егоровы и так далее, казали, вы там неправильно, вы там що, а потом егоровцы виноватили вас у тым, что вы там, неправильно, что вы поломали под себе и статут и все остатнее. Сёння ўжо 3-я каардынацыйная рада завяршае сваю працу. Ці няма разумення, што можа быць і не такія ўжо дрэнныя тыя егоровцы былі са сваімі прапановамі, можа і не трэба было ўсё ламаць так, як паламалі? Ну, не, так ведаеце, той статут, які был мінулы, які працаваў пры каардынацыйнай радзе 2, ён был напісаны пра каардынацыйную раду, якая фармуецца праз дэлегаванне ад грамадскіх арганізацый. Каардынацыйная рада, якая фармуецца пра выбары, статут ёй быў павінен пад выбары, то бок каб вось так гэта працавала, гэта нармальны працэс. Гэта нармальны працэс, і калі бы
сфармаваная праз выбары каардынацыйнай рады жыла па статуце, які фармуецца праз дэлегаванне, гэта бы не просто не працавала, гэта бы прывяло, я лічу, для нейкага паралічу гэтай каардынацыйнай рады, і таму адбылася вось такая рэформа. Зараз мы бачым, што сітуацыя, кантэкст змяняецца, трэба, магчыма, падумаць пра нейкія наступныя крокі рэфармавання. Гэта жывая структура, гэта жывая арганізацыя, мы на памылках, мы на змене кантэксту таксама вучымся і гатовыя пад яго кантэкст падбудоўвацца. Мне падаецца, гэта даволі добры такі падыход, даволі добрая якасць для палітычнай структуры, калі яна падбудоўваецца пад рэчаіснасць. Бо, конечно, можна было б жыць усе 4 склікання нават і па статуце першай каардынацыйнай рады, якая зусім па-іншаму фармавалася. Таму тут шмат што залежыць менавіта ад гэтых рэчаў. Таму я думаю, што гэта просто палітычная такая нармальная барацьба. Ёсць ось адна палітычная група, якая лічыць, што вось яны, іх падыход найбольш верны. Есть іншыя. Яны дыскутуюць і просто по-рознаму ведуць гэтую палітыку, да? Хтось выбудуе яе на хейце, на чымсьці такім вельмі агрэсіўным і крытыковым, хтосьці пытаецца дамовіцца, все по-рознаму працуюць, бо тут гэта вось і ў гэтым как бы сутнасць дэмакратычнага падыходу. Але тут просто яшчэ мне падаецца, я не памятаю, хто такое вельмі добра казаў, што некаторыя не умеюць праігрываць, да, а часам і тыя, хто перамаглі, таксама могуць как бы дзесьці перагнуць палку. Не умеюць перамагаць. Не тое, каб не умеюць ужо перамагаць, калі ты перамог, то перамог. Паводзіць сябе як сапраўдныя годныя пераможцы. Тут гэта якраз размова пра тое, што нам трэба падумаць вось ці то пра рэформу, ці пра выбудоўванне адносінаў з іншымі палітычнымі фракцыямі, каб у гэтым складзе нават, я думаю, што не будзе такой рэчы, як такая жорсткая апазіцыя, да, вось як у мінулым складзе, бо все ж такі паглядзелі, як гэта працуе, і разумеюць, што трэба ўсё ж такі дзеля таго, каб працаваць, трэба выбудоўваць нейкія адносіны, а не проста хейціць, а потым сыходзіць. Гэта неканструктыўна і б'е па ўсім. Калі пачынае працу чацвёртае скліканне? Да 22 чэрвеня павінна адбыцца першае паседжанне каардынацыйнай рады згодна са статутам. Зараз сакратарыят фармуе спіс, каб стварыць вось гэты чат новай каардынацыйнай рады, збірае там дадзеныя, каб людзі маглі ўжо галасаваць, каб удзельнічаць у гэтых паседжаннях онлайн. Таму гэта такая зараз тэхнічная праца, але паралельна вядуцца палітычныя кансультацыі паміж фракцыямі адносна там палітыкі, дагаварнічкі такія. Не дагаварнічкі, кансультацыі. Гэта ж нармальны палітычны працэс. То есть дагаварнічкі цяпер называюцца кансультацыі? Не. Вы можете называць, як вам падабаецца. Я жартую, сапраўды ствараюцца кааліцыі. Нармальная справа ў палітычным жыцці. Дарэчы, пра палітычнае жыццё пытанне ад вожыка патрыёта. Вось ёсць протакол аб супрацы паміж каардынацыйнай рады, АПК і офісам. Ён аўтаматычна маштабуецца на новы склад каардынацыйнай рады. І першае пытанне, і чаму асобныя чальцы пры гэтым на сустрэчах з замежнымі партнёрамі робяць прапановы па вяртанні амбасадараў. То бок, калі ёсць нейкая протакол аб супрацы, значыць КР падтрымлівае офіс, умоўна кажучы, і пазіцыю офіса, а калі пазіцыя офіса адносна еўрапейскай палітыкі ў дачыненні да Беларусі гэта ціск, то чаму умоўныя там Краўцовы, Егоравы... Я зразумею, вы змешалі, карацей. Давайте так падзелім. Трэба гэтыя пытанні... Мухі і котлеты аддзяляем. Давайте падзелім. Першае, што тычыцца пратаколу ўзаемадзеяння. Пратакол ўзаемадзеяння застаецца ў сіле, то бок гэта аўтаматычна. Пратакол ўзаемадзеяння працягвае працаваць, калі, напрыклад, там новая каардынацыйная рада ці АПК, ці офіс не прапануюць унесці яго ў змены. То бок все гэта как бы наша канфігурацыя, да, наша такая, як кажуць, протапарламент, протаканстытуцыя і гэтак далей, вось гэтая канфігурацыя, яна захоўваецца. Што тычыцца асобных дэлегатаў каардынацыйнай рады, якія на замежных сустрэчах кажуць,
тут пытанне, у якім яны статусе гэта кажуць, хто менавіта, ці яны пасадоўцы, ці яны проста на міжнароднай сустрэчы даюць такую прапанову, бо ну тут пытанне ў тым, што ёсць пазіцыя каардынацыйнай рады, а калі яны кажуць самі ад сабе, ну могуць казаць, што згодна прапануюць. Ну, прабачце, чалавеку нельга забараніць казаць яго думкі і яго прапановы, але ёсць разуменне, што ёсць дакументы, да, прыняты. Ну і трэцяе, каардынацыйная рада праз пратакол не падтрымлівае офіс аўтаматычна. Гэта трошки інакш працуе. Ёсць как бы канфігурацыя дэмакратычных сілаў, а ўнутры каардынацыйнай рады ёсць розныя групы, розныя падыходы, яны могуць супадаць з падыходамі офіса Святланы Ціхановскай ці аб'яднанага пераходнага кабінета, могуць не супадаць. Гэта ўжо будзе рашэнне зноў каардынацыйнай рады. Але вось што тычыцца трэцяга складу, так как бы большасць падтрымлівала пазіцыю АПК, офіса, і гэта нармальны працэс. Я думаю, што ў гэтым складзе падаецца, выглядае па маім меркаванню, што можа быць прыкладна тое ж самае, але паглядзім, як яно будзе развівацца. Але гэта не забараняе іншым дэлегатам, калі яны удзельнічаюць у нейкім статусе дзесьці, казаць свае меркаванні. Мне гэта таксама не падабаецца, што гучаць такія прапановы, але забараняць, калі яны там ўсё ж такі аказаліся і размаўляюць, ну так не працуе. Ну просто я вот працягну думку Вожыка, ці магчыма такое развіццё падзеяў, што там у выніку кансультацый, галасаванняў, там прыходу да агульнага меркавання каардынацыйная рада раптам выходзіць і кажа: а мы прынялі рашэнне, і мы зараз выступаем за дыялог з рэжымам, за тое, каб будзем заклікаць наших еўрапейскіх партнёраў з усіх пляцовак, дзе мы прадстаўленыя, да таго, каб яны мянялі сваю стратэгію адносна рэжыма, каб все рабіць для таго, каб людзей выцягваць з-за кратаў, здымаць. Ну тое, пра што вот кажа Краўцоў, Калеснікава, Бабарыка ў тым ліку і ўсе астатнія. Я думаю, калі б у каардынацыйнай радзе большасць працэнтаў па выніках выбараў забралі бы партыя, там вместе, там наступ, там яшчэ хтосьці, і тады б гэта было б рэальна. То бок, ну так магло бы быць. Але з улікам таго, што яны не пайшлі на выбары, не забралі гэтую большасць, не набралі большасць галасоў падтрымкі падчас выбараў, я сабе складана уяўляю, што, напрыклад, наша фракцыя, якая набрала больш за 40%, 42, падаецца, адсоткі на гэтых выбараў, вось так вот зменіць сваю палітыку і зменіць сваю пазіцыю. Ну, это ж палітыка, а пераўбувацца ў паветры — гэта здольнасць палітыкаў сапраўдных. Не, ведаеце, змена пазіцыі у кантэксце паступовая і разуменне сітуацыі — гэта адно, а перабувацца ў паветры — гэта вельмі недобрая рэч для, нават не толькі для палітыкаў, а для ўсіх людзей. Ну, вось трэба разуменне сітуацыі, і у нас такой інтэнцыі змяняць палітыку і падтрымліваць прапанову, вось там каго там агучылі, там Марыі Калеснікава і Івана Краўцова няма у нашай фракцыі. То бок вы адмаўляецеся, ну як напісаў Кныровіч, глядзець рэальна на тыя падзеі, якія адбываюцца вакол. То есть адарваліся ад рэчаіснасці. Толькі Александр Кныровіч рэальна глядзіць на рэчы, усе астатнія нерэальна глядзяць. Ну слухайце, ну гэта ж такая пазіцыя. Вось я лічу, што ён нерэальна глядзіць на рэчы. Ён адарваўся ад рэчаіснасці. Ну гэта ж гэта пікіроўка такая будзе, да? Вось я адзіны, хто пазнаў мудрасць, я рэальна, а вы там глупыя дэбілы. Да, потому што ён быў на ігры гульні Мацкевіча, а вы? Да, ну, конечно, не былі. Вось, таму гэта ўсё такія, ведаеце, такія рэчы, спроба, ну так, как бы так, так. Ну, ведаеце, яны, канешне, усе малайцы, але насамрэч, ну, сусветную мудрасць. Мне цікава заўсёды з ім размаўляць, гэта вельмі умны чалавек, цікава там слухаць яго пазіцыю, чытаць пасты, але, паўтаруся, я не до конца лічу, што вось такі падыход так сверху на ўсіх глядзець, распавядаць сусветную мудрасць, калі мы простыя чалавечкі глупыя, не разумеем рэчаіснасці, ну, мне такое не падабаецца. Мемам стала рэзалюцыя каардынацыйнай рады па Венесуэле. Пытаюцца ўсё ж такі тут уже не пра как бы рэзалюцыі ці там рашэнні ці там яшчэ што-небудзь, а просто ваше стаўленне наконт вот сітуацыі, да прыкладу, з сяброўкай вашай фракцыі Ганнай Федаронак, с этими пагрозамі і гэтак далей.
ці ж нейкая дапамога ёсць? Як вы ацэньваеце? Таму што вось Браніслав Ткаченко пытаецца, ці не мог гэта ўвогуле зрабіць хто-небудзь з канкурэнтаў? Складана сказаць, гэта пытанне крымінальнай справы. Я так разумею, што Ганна подала заяву у польскую паліцыю. Ну, я так разумею, що нават у АБВ подала заяву. Так, там у АБВ, ну, то бок і наши юрысты яе кансультуюць, і прапанавалі яшчэ аднаго юрыста польскага дасведчанага. Таму гэта праца, гэта, ну, гэта рэч такая, як кажуць, юрыдычна прававая, згодна з заканадаўствам, трэба рухацца. А хто за гэтым стаіць, ну, трэба паглядзець. Я думаю, што паліцыя даведаецца. Дарэчы, я не думаю, што канкурэнты ўнутры Коордынацыйнай рады таким бы займаліся. Я не до конца разумею, у чым для іх у гэтым быў бы плюс. Хутчэй мне выглядае, што гэта ці просто нейкі, ну, неўраўнаважаны чалавек, які какую-то асабістую да яе мае там нянавісці, штосьці яшчэ, бо нармальны чалавек так рабіць не будзе. Там жудасныя рэчы. Ці какие-то нейкія правакатары, якіх, дарэчы, апошнім часам все больш і больш, на жаль. І таксама пытанне да Артёма як прадстаўніка фракцыі. Можете агучыць как бы пазіцыю не ад імя фракцыі, а сваю асабістую. Як фракцыя Артёма ставіцца да сітуацыі з нападам на Лахвіча, пытаюцца? Ну, у нас пазіцыі фракцыі няма, але моя асабістая пазіцыя — гэта ненармальна. Ну, гэта неправільна, так рабіць нельга. Гэта ввогуле, ну, гэта ненармальна. То бок чалавек можа выказваць сваю пазіцыю. І калі да яго прыходзіць, і хтосьці бярэ на сябе функцыю адначасова суддзі, пракурора, там, сілавіка у адной асобе, гэта ўжо гэта не пра дэмакратыю, гэта не пра нармальнае функцыяванне грамадства. Гэта, ну, гэта вось паводзіны, якія ненармальныя. На жаль, выглядае так, што частка людзей, якія выступаюць супраць Лукашэнкі, яны не з'яўляюцца дэмакратамі у сваім разуменні рэчаіснасці. Ну, то бок, так, яны супраць Лукашэнкі, яны хочуць змену ў Беларусі, але мысленне ў іх не дэмакратычнае. То бок, можна ў разуменні такіх людзей прыйсці там і как бы гвалтам прынізіць чалавека, і каб ён выбачаўся за словы. Ну, гэта так не павінна быць. І я тут лічу, што Лахвіч там крытыкаваў Коордынацыйную раду, крытыкаваў усіх, там розныя таксама казаў недобрыя рэчы, але гэта яго меркаванне. І гэта яго пазіцыя, ён мае на гэта права. Затыкаць рот, прыніжаць чалавека нельга. Гэта недапусціма. Бо калі мы выступаем за дэмакратыю, умоўна кажучы, мы стаім на старане добра, паводзіць сябе як відавочнае сярэднявечнае зло нельга. Гэта неправільна. Ну да, сітуацыя вельмі такая, як правільна заўважыў шмат хто, што некія губазікаўскія метады былі ўжытыя. Знаете, там колькі казаў словаў розных і крыўдных і таких гарачых у дачыненні да там офіса, Коордынацыйнай рады. Ну ніхто там, скажем, Пал Палыч Латушка не пайшоў і не пагаліў Лахвіча там, ці вот як ладно. Не, ну просто а тут вот здавалася б, там сказаў штосьці там, што не спадабалася, прыйсці такое зрабіць. Ну, гэта ненармальна. Гэта неправільна, я такое падтрымаць не магу, і я тут словы падтрымкі Лахвічу кажу. Ну, паўтаруся, мы можам не пагаджацца з ім, але я буду рабіць усё, каб у чалавека было права, была магчымасць казаць усё, што ён думае, і яго за гэта не паголяць. І не паб'юць і не прынізяць. Артём, давайте яшчэ да іншых тэмаў. Вы у нас все ж таки знаны эксперт по бюрократычнаму апарату, по чыноўнікам, і мы з вами не адзін раз абмяркоўвалі такую сітуацыю, якая ёсць такая умоўная дамоўленасць паміж Лукашэнкам і чыноўнікамі, што, маўляў, я вам тут гарантую спакой, там пэўны заробак, там не заробак, конечно, не параўнаць з там чыноўнікамі ў іншых краінах, але нешта гарантавана, і я вам гарантую бяспеку і мірнае неба над галавой. І тут мы бачым, ну, уже не адзін раз мы чулі пра вот гэтыя залёты шахедаў, і тут яны пачынаюць падаць пасярод вуліц беларускіх гарадоў. То бок как-то міф пра мірнае неба і што я тут вам яго гарантую у любых умовах, ён рассыпаецца. Ці варта чакаць, што і чыноўнікі задумаюцца, так а што ты нам можаш гарантаваць? Я думаю, што такія думкі ў іх уже даволі даўно.
То бок ёсць разуменне, там же што ж таксама не дурні сядзяць, яны ж бачаць, што адбываецца ў эканомікі, у сацыяльнай сферы, па ўсіх напрамках перспектываў кропак росту няма, а сітуацыя ускладняецца. І зразумела, што некаторыя падаецца бражэнні ў наменклатуры, у элітах, так бы мовіць, у паліталагічным сэнсе слова, яны ёсць, але з іншага боку у іх ёсць таксама как бы такі страх. Я ўпэўнены, што ёсць страх. Зараз нейкія рэчы, штосьці абмяркоўваць страшна, бо амаль Лукашенко вось апошнія там паўгады ці нават год, рыхтуе Беларусь да ваеннага стану, да ваеннага становішча. І гэта таксама кансалідуе ў нейкай ступені гэтую наменклатуру, гэтыя эліты, бо яны разумеюць, што ў ваенныя часы там з імі таксама цырымоніцца ніхто не будзе, будуць сажаць, могуць што заўгодна рабіць. Таму, хутчэй, гэта, ведаеце, проста так яны будуць рабіць усё, што прыкажуць, як і раней, бо страх яшчэ больш павысіўся. Але разуменне таго, што Лукашенко не можа вывесці Беларусь з палітычнага крызісу, я ўпэўнены, там ёсць ва ўсіх, нават у самых-самых яму адданых людзей, бо яны разумеюць, што проста нікуды пакуль гэта ўсё ідзе. Магчыма, ёсць, канешне, у іх думкі, што нейкімі геапалітычнымі хітрымі манёврамі ён зможа зноў вывесці Беларусь з гэтага крызісу, але ён настолькі глыбокі, настолькі працяглы і няма, як кажуць, прасвету, што я ўпэўнены, што наменклатура проста спіць і чакае і думае пра тое, як бы хутчэй ён сышоў, даў больш волі працы ім як прафесіяналам. Вось я ўпэўнены, вось гэта у мяне няма сумневу, бо как бы перспектыў няма. Просто з-за таго, што ёсць страх, все роўна ніхто нічога рабіць не будзе супраць яго. Як дарэчы, Артём быў удзельнікам паездкі беларускай дэлегацыі дэмсілаў у Кіеў, і мне цікава, такая нервенная рэакцыя Лукашэнкі, якую ён трымаў сабе, трымаў, потым ўсё ж такі не вытрымаў, і ў сваіх традыцыях выказаў гэта расійскім прапагандыстам, нагаварыў рознага ўсяго, але вот гэты візіт, вот гэтае налажванне адносінаў дэмсілаў і Кіева з Банкавай, як вы думаеце, як яно ўплывае на настрой унутры грамадства і чынавенства? Я думаю, даволі сур'ёзна ўплывае, бо ввогуле сітуацыя, якая вось зараз адбываецца, вот давайте паглядзім на кантэкст, бо адносіны беларускіх дэмакратычных сілаў з Украінай, яны, безумоўна, не толькі як двухбаковыя адносіны, але ў кантэксце ўсяго рэгіёну, у першую чаргу расійска-украінскай вайны. І вось у гэтым кантэксце нам заўсёды казалі, вось глядзіце, у Беларусі ўсё зацэментавана, ніякіх зменаў, ніякіх воктаў магчымасцяў не будзе, пакуль Масква моцная, пакуль яна сільная і там цалкам трымае Беларусь пад кантролем. Окей, 22 год, люты, сапраўды расійскія войскі на тэрыторыі Беларусі, ўсё вельмі складана, агрэсія з тэрыторыі Беларусі адбываецца. Прайшло 4 гады, да? Давайте паглядзім. У Крыме няма бензіну. Сітуацыя, Масква уже не тая там, да, як яны там казалі, другая армія свету, якая за 3 дні возьме Кіев, дойдзе да Ла-Манша, малую такмачку бяруць 1500 дзён, і ўжо ў Крыме бензіна няма, і ў некаторых рэгіёнах там па талонах выдаюць. Што будзе далей, давайте паглядзім. То бок, гэта першы как бы кантэкст. І ў гэтым кантэксце нейкага такога пакуль бачнага, невідавочнага, але как бы месседжу і ці разуменню, што Масква-то, Крэмль-то ўжо не такі, да, моцны. У гэтым кантэксце наладжваюцца адносіны з Украінай, якая дэманструе гэтую моц, дэманструе гэту стойкасць, дэманструе уплыў на сітуацыю, і да гэтага ўплыву на сітуацыю дадаюцца публічныя заявы прэзідэнта Украіны. Мадзяра ў сэнсе Роберта Броўдзі, а не прэм'ера Венгрыі. Моцныя месседжы з боку Міністэрства замежных спраў, узмацненне адносінаў з дэмакратычнымі сіламі і зразумелы месседж унутры эліту. Глядзіце, ёсць у вас магчымасць ставіць вось на Лукашэнку саюзніка Крамля, а ў Крэмлі глядзіце ўжо што. Ці думаць пра то, як нам жыць далей, як выбудоўваць адносіны паміж дзяржавамі, як зрабіць так, каб партнёрамі была нармальная Беларусь, а не там умоўны Лукашенко, які там падмане, кіне, не выканае свае дамоўленасці, а нармальная там, можа нават не там
дэмакратычны ўрад 100%, але які мае легітымнасць, падтрымку грамадства, каб гэты ўрад, гэта кіраўніцтва, яно ўсё ж такі абапіралася не на моц штыкоў Масквы і губазікаўцаў, а на беларускае грамадства. І тады яно будзе працаваць. Вось гэта хутчэй даволі моцны месседж. Таму гэты візіт у нейкай ступені, як яго там казалі, да, гістарычны, і мне падаецца, вось гісторыку, сапраўды, гэта гістарычны не ў тым сэнсе, што там пералом нейкі, да, глобальны, але калі далей будзе сітуацыя вось развівацца, як напрыклад, мы прагназуем, што Расія будзе далей аслабляцца, Украіна будзе узмацняць ціск і на Расію, і на рэжым, і увогуле все скончыцца тым, што как бы вайна скончыцца на умовах Украіны, напрыклад, нават даволі складаных, але ўсё ж такі першую чаргу на умовах Украіны, то мы будзем на баку как бы света, да, на баку добра, не агрэсара. Все ж таки Беларусь у канчатковым выпадку можа астацца так, што яна будзе не агрэсарам, як краіна, як дзяржава, як беларускі народ, а як тыя, хто падзялялі, да, то бок зрабілі ўсё, каб і украінцы, і Еўропа, і ўвесь свет падзялялі рэжым і беларусаў. І мне падаецца, гэта такі, вось гэта тая кропка, якая вось яна зафіксавала гэта. Таму паглядзім, гэта такі, ну, как бы, ведаеце, з гэтага можа пайсці далі вельмі важныя рэчы, якія постваенныя, што будзе тычыцца восстановлення Украіны, што будзе тычыцца адносінаў з Украінай, што будзе тычыцца ўспрыняцця. Гэта важная рэч. Просто, ну, можна, там хтосьці будзе забясцэньваць, як заўсёды, але палітычна гэта вельмі важная рэч. Але, Артём, не один раз пыталіся у нас у каментарах, калі мы абмяркоўвалі тэму гэтага візіта, маўляў, а ўсё ж таки гэта палітыка. Гэта кожная краіна, кожнае кіраўніцтва кіруецца нацыянальнымі інтарэсамі сваёй краіны, сваёй дзяржавы, свайго грамадства. У дадзенай сітуацыі ці не можа быць такое, што вось зараз палітычная ситуация такая, что выгодно троллить Лукашенко и патрэбна гэта Украине. У звязку з гэтым троллінгам, як таксама частка троллінга, і запрасіць Ціхановскую і наладзіць контакты з дэмсіламі. А калі сітуацыя палітычная зменіцца, калі, умоўна кажучы, там Лукашенко падпіша які-небудзь акт аб ненападзе, аб выплаце кантрыбуцыі, там яшчэ што-небудзь там такое, і скажуць, ну і банковая дэмсілы паматросіць і бросіць, а, скажем, вот там же все ж таки прымаюцца рашэнні і могуць іх выканаць. Я кажуць, ну, я не хочу такие, как это, жартачки отпускать. Ну, все может быть у жыцці. Можа нават, ну, все, что может, все может быть у жыцці, і фрызуры могуць мяняцца вельмі хутка, нават калі ты не планаваў, да? Ну так, я просто про тое, что, ну, конечно, могуць, але зараз у нас тут агульны інтарэс, да? Ціск на рэжым палітычны, узмацненне кантактаў паміж дэмакратычнымі сіламі Украіны дзеля такого вырашаць у тым ліку ўнутры Украіны пытанні беларусаў, якіх там назапасілася шмат. І вось той стратэгічны падыход, да, ўсё ж такі зафіксаваць, бо гэтая палітычная ўзровень, он дэманструе падзел, разуменне падзелу украінскім бокам рэжыму і беларускага народу, беларускага грамадства. Ну і как бы трэцяе, слухайце, ну, конечно, по-рознаму, кожны ў сваіх інтарэсах. Тут у нас ёсць агульны інтарэс, але стратэгічны інтарэс Украіны, дэмакратычная незалежная Беларусь, якая з'яўляецца гарантыяй бяспекі Украіны, што не пойдуць танкі. Ці гэта не стратэгічных інтарэсах Украіны, стратэгічных інтарэсах Украіны, як гэта забяспечыць, каб там было нармальны, там быў нармальны ўрад, нармальнае кіраўніцтва, якое вось так не зробіць, як зрабіў у лютым Лукашенко. Таму я не бачу на дадзены момант такіх падставаў. Канешне, сітуацыя можа змяняцца, але казаць, што ось гэта зараз толькі было для тролінгу, не, гэта спроба забясцэніць гэты візіт, забясцэніць гэтыя кантакты і наладжванне адносінаў, бо палітычнае рашэнне, прызначэнне спецпрадстаўніка, падвышэнне яго паўнамоцтваў, сустрэчы з міністрам замежных справаў, гэта ўжо сапраўды знешняя палітыка, і я лічу, што яны маглі б рабіць так раней, але зразумела, што унутраная палітыка і унутраныя кадравыя рашэнні часам таксама ўплываюць на фармаванне знешняй палітыкі.
Чыноўнікі дыктатара ненавідзяць больш за змагароў, вось за свае прыніжэнні і ненавідзяць. Добра яны разумеюць, на якім гістарычным шляху аказаліся, ніхто не жадае быць пачварай, піша панначка. Прикольно. Дарэчы, цікава, што вось гледачы пастаянна еўрарадыё вось пішуць такія думкі, бо сапраўды я нават зараз гэта пачуўшы нават не падумаў пра гэта. А можа быць сапраўды там вельмі цяжка. Я не тое, каб хачу іх жалець, але я думаю, што сапраўды гэтае прыніжэнне, разуменне, што как бы все равно дзяржслужбоўцы яны думаюць не толькі о сваіх там заробках там ці чымсь, яны ўсё ж таки працуюць, каб дзяржава існавала, каб яна функцыянавала, бо без дзяржслужбоўцаў, без чыноўнікаў ніводная дзяржава не існуе. І там, я думаю, ёсць разуменне, што трэба, каб Беларусь захавалася, каб яна развівалася, але вось все гэтыя дурныя рашэнні, якія просто базуюцца не на логіке, а на жаданні аднаго чалавека, яны ускладняюць працу, ускладняюць жыццё, тым ліку тым самым чыноўнікам. І гэтыя прыніжэнні сапраўды могуць у свой час згуляць вельмі важную ролю. Шмат так абяцанняў была, што мы ж тут вот зараз, як тут наладзім мірныя перамовы, там Мінск-3, ізноўку тут розныя там умоўныя Меркелі ў выглядзе Мерца, Макроны, там Стармеры, яшчэ хто-нибудь, а можа і на чале з Трампам прыедуць у Мінск, тут ім вёдрамі каву Лукашенко будзе насіць, мы тут ізноў на кані. И тут выходит Мадьяр, который не командующий беспилотными системами, а президент Венгрии, и кажа, мы готовы, премьер, да, и мы готовы предоставить территорию нашу, пляцовку для мирных перамоваў. То бок і гэтая вот абяцанка там ці нейкая там такая муроя, якую там перад чынавенствам круцілі і казалі, мы сейчас тут как вырвемся ў людзі. Таксама няма. Ну, глядзіце, тое, што Мадзяр прапановвае, гэта не значыць, што з гэтым пагодзіцца ў Маскве. Але ён тут, дарэчы, перахоплівае ініцыятыву, і гэта вельмі такая цікавая прапанова з яго боку, бо да гэтага гэта ж прапанова Орбан, і Мадзяр просто спрабуе працягваць гэтую ідэю, і тут разыходжанне з гэтым ідзе просто, ведаеце, заява Пескова. Ён што казаў да гэтага? Ён казаў, зараз Венгрыя нам ужо не дружественная краіна, не сяброўская, бо там змянілася ўлада. То бок тут ім трэба будзе зноў нейкім чынам адкручваць гэтае слово, але Пескова там ён сёння адно кажа, заўтра іншае, гэта не праблема, калі Расія пабачыць выгаду ў гэтым, каб гэта адбывалася ў Венгрыі. Таму я думаю, зараз ідзе канкурэнцыя, па маім меркаванні, ідзе канкурэнцыя за пляцоўку для мірных перамоваў паміж Расіяй і Украінай. Усе хочуць. Ну, а больш за ўсіх, я думаю, хоча Лукашенко. Я думаю, ён хлопаў у далоні, калі Орбан прайграў насамрэч. Бо ён быў канкурэнтам па пляцоўкі для правядзення перамоваў. І зараз заява Мадзяра, я думаю, Лукашенко таксама не вельмі рады. Бо, ведаеце, з сувязі з вайной у Іране, да, ЗША з Іранам, Ізраіль-Іран, то там складана ўжо ў Персідскім заліве дзесьці праводзіць перамовы. Рызыкаў шмат. І ўжо ўсё, гэта адпала. Застаецца не так шмат пляцовак. І Мінск, яна как бы зноў. І мы бачым заявы Лукашэнкі. Ён наўпростава кажа, Макрон, прыязджай у Мінск, паразмаўляем. Што гэта як не прапанова? Калі паглядзець пул першага, яны там спрабуюць вось такі інфармацыйна. Усе там усе там замежныя медыя, замежныя сродкі масавай інфармацыі пішуць, які толькі Лукашенко можа вырашыць гэты канфлікт і быць пляцоўкай для перамоваў у Беларусі. І я думаю, што как бы рускія ім все роўна. Ім в Мінску было б добра правесці. Украіна стаіць вельмі моцна супраць, і я думаю, што гэта є такая прынцыповая пазіцыя, і вось гэты кантакты з дэмсіламі, узмацненне пазіцыі і дэманстрацыя Лукашэнку гэтага ўсяго, гэта вось будзе тое, што можа абмяркоўвацца. Гэта будзе тое, што можа абмяркоўвацца, але я бы не, як кажуць, не выкідваў ідэю Мінска-3. Не, яна яшчэ можа быць рэалізавана. Вельмі шмат павінна сысціся, але гэта как бы, як кажуць, да, пасьянс, што можа раскласціся. Ну і на завяршэнне, калі вярнуцца да Кіева, як это любіць казаць, што тое, што вам не пакажуць па тэлевізару, не напішуць у тэлеграм-канале Светланы Ціхановскай і ютуб-канале Павла Латушка. Чым запомніўся? Які, как бы там, тое, што как бы стала, можа быць, незаўважна, не бачна там ці не публічна, але вот на што Артём Бурхан звярнуў увагу?
Да, такое все, что запомнілася, все, что было прадэманстравана, как бы такога чагосьці, что там я за скобкі вынес там і распавёў бы. Не, агулам, ну, мне просто маё асабістае ўражанне, што мы паўдзельнічалі у сапраўды у візіце, у падзеі палітычнай, якая ўплывае не толькі на сёння, але можа ў перспектыве ўплываць вельмі моцна на будучыню Беларусі. І гэтыя адчуванні, ну, мне падаецца, гэта вельмі важны візіт, таму вось так. Дякую вялікім. Ну што ж, не апошні раз сустракаемся з Артёмом Бруханом, хаця не ведаю нават, ці сустрэнемся яшчэ, пакуль я яго буду прадстаўляць спікер Коардынацыйнай рады. Можа, ўжо не будзе, а можа, наноў будзе. Шмат цікавага жыццё можа нам рыхтаваць, нават змену фрызуры, як вот Артём слушна заўважыў. Дзякую вялікі яшчэ раз, да сустрэчы, жыве Беларусь. Вечна.